Кніга паўторанага закону, раздзел 32. Слухайце, нябёсы, што я гавару, і хай чуе зямля словы вуснаў маіх. Хай цячэ, як дождж, навука мая, хай падае, як раса, мова мая, як імжа, хай імжыць на траву, ды як кроплі капае на зямлю. Бо прызываць я буду імя Господа, дык дайце вялікую хвалу Богу нашаму. Ён скала, і дасканалыя творы яго, бо ўсе шляхі яго справядлівасць. Бог верны, і няма ў ім ніякай няпраўды. Ён справядлівы і праўдзівы. Зграшылі супраць яго. Не яго гэта дзеці ў брыдотах сваіх, пакаленне паганае і ліхое. Чым аддаеце Господу, народ дурны і безразважны? Ці ж ён не айцец твой? Ён стварыў цябе і трымае пры жыцці цябе. Памятай аб днях даўнейшых, разважай пра паасобныя пакаленні. Спытайся ў бацькі свайго, і ён скажа табе, старэйшын тваіх, і раскажуць табе. Калі падзяляў найвышэйшы народы, калі раздзяляў сыноў Адама, ён вызначыў межы народам паводле лічбы сыноў Ізраэля. Уласнасць Господа – народ яго. Якуб – удзел спадчыны яго. Ён знайшоў яго на зямлі бязлюднай у месцы жаху і ляманту пустыннага, абходзіў яго кругом і пільнаваў, і сцярог, як зрэнку вока свайго. Як арол прынукае лятаць петушанят сваіх і над імі кружляе, раскінуўшы крылы свае, і бярэ іх ды нясе на крылах сваіх, так Господ сам вадзіў яго, і не было з ім Бога чужога. І паставіў яго на высокай зямлі, каб спажываў плады палёў, каб піў мёд са скалы і алей з цвёрдага каменя, масла з кароў і малако з авечак, разам з тлушчам бараноў і ягнят сыноў Басана, і казлоў разам з найчысцейшай пшаніцай, і каб піў адборную кроў вінаграду. Насыціўся Ізраэль і стаўся брыклівы, стаў сыты, тлусты і распаўнелы, і пакінуў Бога, творцу свайго, і зняважыў скалу збаўлення свайго. І правакавалі яны яго багамі чужымі, ды брыдотамі прынукалі да гневу. Ахвяры складалі яны дэманам, а не Богу, багам, якіх не ведалі. З'явіліся яны новыя і невядомыя, якім не пакланяліся бацькі іх. Скалу, якая цябе нарадзіла, пакінуў ты, і забыўся ты на Господа, творцу свайго. Убачыў Господ і абурыўся, бо правакавалі яго сыны яго і дочкі. Дык сказаў, схаваю аблічча маё ад іх, і пабачу будучыню іх, бо пакаленне гэта ліхое, і сыны няверныя. Яны мяне абурылі тым, хто не быў Богам, і раздражнілі марнасцю сваёй. І я справакую іх тым, хто не ёсць народам, народам дурным раздражню іх. Узгарэўся агонь раз'ятранасці маёй, і будзе гарэць аж да найглыбейшага пекла, і спаліць зямлю з расліннасцю яе, і спапяліць падваліны гор. Я збяру на іх няшчасці і засыплю іх стрэламі маімі. Будуць мораны яны голадам, марнаваны трасцаю і лютай пошасцю. І пашлю я на іх зубы звяроў і атруту змеяў, якія поўзаюць у пылі. На двары будзе нішчыць іх меч, а ў дамах жах. Юнака разам з дзяўчынаю, немаўля разам са старым чалавекам. Я сказаў, знішчу іх і звяду ў людзей памяць пра іх. Але спыніў гэта дзеля пыхлівасці ворагаў, каб ворагі яго не ўзганарыліся і не казалі: рука наша ўзнятая, а не Господ зрабіў усё гэта. Народ бо гэта бязрадны і неразважлівы. Ці ж разважаюць яны, і ці зразумеюць яны гэта, і ці змогуць прадбачыць будучыню сваю? Ці мог бы адзін гнаць 1000, а двое адганяць 10 000? Ці няпраўда, што скала іх прадала іх, і Господ выдаў іх? Бо іх скала не такая, як наша скала, і ворагі нашы, суддзі ў гэтым. Бо вінаград іх ад вінаграднага куста садомскага і з прыгарада гаморскага, ягады іх, ягады атруты, і гронкі
як палын. Віно іх атрута змяіная і смяротная атрута гадзючая. Ці ж гэта не схавана ў мяне і не запечаткавана ў скарбах маіх? Маім ёсць пакаранне, і я аднагароджу ў час, калі пахіснецца нага іх. Блізка ўжо дзень загубы, і хутка надыходзіць рашэнне лёсу іх. Будзе судзіць Господ народ свой, пашкадуе ён паслугачоў сваіх. Убачыць, што рука іх аслабла і што не стала ні нявольнікаў, ні вольных. І скажа: дзе ж багі іх, скала, на якую яны мелі надзею, ад ахвяр, якім ели тлушч і пілі віно і вадкіх ахвяр. Хай падымуцца і дапамогуць вам, і хай у бядзе абароняць вас. Паглядзіце цяпер, што я адзіны і няма Бога апрача мяне. Я магу забіць і магу даць жыццё. Я магу скалечыць і аздаравіць, і няма такога, хто б з маёй рукі мог вырвацца. Падыму аж да неба руку маю і скажу: я жыву вечна. Калі я навастру, як маланку, мой меч, і рука моя выканае прысуд, аддам я кару ворагам маім, і тым, што ненавідзяць мяне, адплачу. Насычу кроўю стрэлы мае, і меч мой паглынаць будзе целы, кроў забітых і палонных, галовы варожых правадыроў. Хваліце народы, народ яго, бо адпомсціць ён за кроў паслугачоў сваіх і прызначыць пакаранне для ворагаў сваіх, і міласцівы будзе да зямлі народа свайго. Дык пайшоў Маісей з Ешуа, сынам Нуна, і пераказаў усе словы гэтага гімна ў вушы народа. І скончыў Маісей пераказваць усе гэтыя словы, прамаўляючы да ўсяго Ізраіля, і сказаў ім: захавайце ў сэрцы вашым усе словы, якія я вам сёння пераказваю. Ды загадайце вашым дзецям берагчы і выконваць іх, і спаўняць усе словы гэтага закону. Бо слова гэтае не ёсць для вас малаважнае, але гэта жыццё ваша. І ў слове гэтым доўга жыць будзеце на зямлі, у якую, перайшоўшы Ярдан, увойдзеце, каб завалодаць ёю. У той самы дзень сказаў Господ Маісею: узыдзі на гэтую гару Абарым, на гару Неба, якая ў зямлі Мааба насупраць Ерыхона, і паглядзі на зямлю Ханаан, якую я дам сынам Ізраіля ва ўласнасць. І памры ты на гары, на якую ты ўзыдзеш, і далучыся да народа свайго, як памёр Аарон, брат твой, на гары Гор, і далучыўся да народа свайго. Бо зграшылі вы адносна мяне між сынамі Ізраіля пры водах Мерыбы, каля Кадэса на пустыні Сін, бо не ўшанавалі святасці маёй сярод сыноў Ізраіля. Таму толькі здалёк убачыш перад сабою тую зямлю, але ты сам не ўвойдзеш у тую зямлю, якую я дам сынам Ізраіля.